Який добрий дзьобун був. Сподіваюся, що це такий ж добрий окунь. Єсть. Щупак. Надто такий пасивний. І треба його уговорювати. І нарешті окуня витягнув. Чапля бугай. Це великий бугай. Ну, типа вечірній вихід. Ну що, кура, до побачення. Все эти мудрогелистые манипуляции делят важных соковицких окунев. Щиро вітаю, господарство! З вами знову Сікержицький Валер, Йонджа Вандровщик. І напереді у нас чергова веснова риболовля. Ну, так би мовити, міні-вандровка на човнику по водойому. До речі, не здивляйтеся, що я тут стою біля переораного поля, а не десь уже на березі біля води. Справа тим, що до самого водойома я ще покулика не добрався. Праз дренні дороги і переорані полі. Але рештунок уже свой собрав. Зараз буду його разом з лодкою волочи до місця своєї риболовлі. Прорабливаю, сябры, я у всех эти мудрогелистые манипуляции делят важных соковицких окунев. Ті мацаков, як я їх називаю, ось зараз до їх і пливу. Рухаюсь в то місце, де летось я їх добре половив. Ну вот, перший закид. Хотел подпорядковаться под ветер, каб кидать свои знакомые корчаги. Але покуль тут кидав якор, покуль прикладно выставлялся, ветер змянился. Буде крутить и кидаю уже криху у інший бок. Ну ничего, буду перемещаться по знакомой мне окуневой делянці. Мо десь щось знайду. О, вирішив не на кропку покидать, а супроть плыни, супроть ветра. Его перший дзьобунок. Ой, нічого дивного, що гэта щупак. Усюди існий, худий, невеличкий щупачок. З піявкою на своїх скридлах. Так, піявку зняв. Іди, щупачок, від'їдайся, бо зовсім ти ніякі кволи. Все, поскакав.
Во, намацав якраз по напрямку вітра. Привабно, як мені здається, карчашки. І зараз різними принадами починаю їх обловлювати. Кидаю то якраз у самое таке, самое нагрувашування, потім з одного боку, з другого. І міняю принади. Зараз поставив вогуля вес 3 грама грузик, до гэтуль у мене 4 був. Є ще меншую принадку. Ну, есть вот отчувание, что у таких месяцах окунь стоїть. Але он, мабуть, там праз надвор'я ці праз няке свае іншыя там причини. Надто такі пасіўны і трэба яго угаворваць. Тому і спрабую усялякае рознае. Хотя ловлю ступенчатой проводкой. Принада подскокивая на подмотці вверх, а потім падає на дно. Але тут в этих затопленных этих хмызах тут такая ступенька умовная, бо частиком принада повисає на галинах и на дно не падає. Ай, тут по сутності по-іншому і не половиш. Коли там неяк по дну тягать, то будеш чапляти. Хмизи гине подводні на дні. Ну і ще на подмотці вот такими штуршошками криху. Допомагаю принаді, щоб вона привабніше грала. Ну, вже, здається, розказав усю свою техніку, яка частиком спрацовує. Основная такая моя техніка. Але падчас гэтага расповеду, бачыце, выніку нема. Ну ось, сябры, нарэшце здарылася. Ой, на жаль, не атрымаецца у вас убачыць гэны дзяўбун, бо нешта я ўжо стаміўся, спина болит, шия. Зняў камеру, думаю, половлю так для сябе. Вот пошукаю окуня. Убачыў я карчашку, адзіную пакуль тут вакол мяне, якая тарчыць, і абкідаваў яе і нарэшце акуня выцягнуў. Вельмі такая трудовая, працоўная рыбалоўля. Вчера, кажучи, нават не думал, что так тяжко будет зловить окуня. Надоечы с сябрам мы были уже на гэтым водоеме, и так само было тяжко, не меньше тяжко, чем зараз. Ну, год на год, як кажуть, не приходится. У тым годзе 4 разы у мяне атрымалася з лодкі половить на гэтым водоеме. Кожны раз я окунёў уловіў, нават атрымалася 2 відэа зрабіць таких паўнавартасных з рыбалоўлі і аднаго добрага окуня под кілаграм зловіць. Ну, зараз это другая рыбалоўля, але ж яна працягваецца. Давайте глядзець, што будзе далей. Хотелось мне паўтарыць поспех. Кинул прыкладна ў тое ж месца, дзе злавіў акуня, і учапіў. І, мабыць, так учапіў, што прыйдзецца атрываць. Не адстрэльваць, нічога не атрымаецца. Крыху павіхлялася гэта галіна з прынадай. Да ўсё, буду перавязвацца. Некі добрый дзяўбун быў.
Сподіваюся, що це такий ж добрий окунь, як і дзьобун. Ні, щупак, мабуть, щупак. Ай, нічого нового. До речі, кожен год буває в цей час, коли намагаєшся ловити окунів, трапляються такі жинджики, мотузки такі. І добре заглянув. Ну я ж кажу, з таким моцним таким дзьобуном. Ой, ну це вже некий зовсім мотузок. Пливи, мотузок, і скажи окуням, щоб злітостивились над стомленим водором. Стал меньше экспериментовать с принадами, а ловить больше на то, на что частей за все тут были дзьобуны. Основная принада у меня вот такий твистер 2,5 цалі, Lucky John Balist и груз 4 грамма. Ну, вядома, на офсетным гаплику, каб меньше чаплялся за разные корчаги. Агулам я усяго 10 з 5 приманок поспробував, а зараз увогуле основним одной ловлю. Ну, буває, я ще на нечто міняю. Ну що, сябры, ось вийшов на берег, приход почнуть, подсілкуватися. Нічого цікавого ви не пропустили. Було у мене 3 злови, ви їх бачили. А кроме этого, ще несколько дзьобунов, таких нерашучих. Але зараз ковтану кави, щоб бути більш бадьорим. Бо, як завжди, маю великі сподівання на надвечора. А може навіть пощастить назирати пригожий, маляўнічий захід сонця. Ось який нередко буває у гэты час. У гэты адметны вясновы час. Я спадзяюся, што гэта быў дзьобун акунёвы. Як заўжды буду зараз правяраць. Нешта было, і гэта добра. Ёсть. Щупак. Фу ты, блин. Окунёвый. А где он там? Нічого не окунёвый. Щупаковый. Ну слухайте, мне здалося, что гэта не тая рыба. Дакладней, я спадзяюся, что гэта не тая рыба, бо мне здалося, что там крыху быў іншага кшталту дзьобун. Ну, нічога. Вось толькі пасля адпачынку свайго на беразе выйшаў, толькі кінуў якар, стаў кідаць супраць ветру, і вот такога сонечнага, стракатага, прыгожага шчупачка выцягнуў. Все, отпускаю зараз хутенько.
І пригожий, і пахучий щупачок. Ах, і писков наробив. Ну що, протягивая працаваць моя вот гэта принадка силиконовая у колеры зеленая олива, але пераважна, як бачыце, по шчупаках. Знову быў дзяўбун. Прикладно в тым же месцы, дзе самы першы. Хай той, хто там сидзіць у той карчашке, падумае, а я стану зараз ды пакідаю его адваротны бок. Ой, будзе далей ляцець прынадка моя. Чуеце, як птушка некая кричить, так цікаво. Крыху ветер заминає їх слухать, а так птушки тут галёкают. Куры плавают такие цікавные, вокруг меня позирают. Лебеди, кликуны тут парочка гнездуется. В червоній книзі гані птушки. Ну і льотають різноякі гусі, качки, книгавок шмат. А, до речі, про птушок. То я забывался сказать у минулых відео. Пам'ятаєте мою першую вандровку вясновую? Яшчэ калі я на лыжах уздоўж рэчкі рухаўся, тады знайшоў некае цікавае пер'е. Дык вось, пазней з дапамогай арнітолагаў я вызначыў, што гэта была за птушка, бо там былі розныя версіі маіх падпісчыкаў, што гэта некі драпежнік і некая водная птушка кшталту качкі. А гэта аказалася чапля-бугай, ці вялікі бугай. Ведаеце, у нас два бугая, яны такія вось адметныя гукі издаюць і жывуць каля вадаёмаў. Вялікі бугай гэты в чырвонай кнізе, і оказывается, што ён у нас яшчэ і зімуе. Увогуле шмат птушак зімуюць у нас. Так, бывае, калі я нейкія расповеды вяду про птушак, у мяне здараецца дзяўбун. Зараз я нікуды не спяшаўся, распавядаў вам про чаплю-бугая. Нічога не здарылася. Трэба, мабыць, змяніць тэму. А ніхрена там не клюе. На ўсплёск нехта толькі што хацеў схапіць, але не даў рады. Толькі кінуў, адразу быў дзяўбун. Зараз, давайте вымотаем. Зараз яшчэ туды разок запулю. Так, гаплік крыху вылез, каб он там карчагу не зачапіў. О, гэтыя рэблішкі яго хаваю. Дзесьці там. О, есть. Ну, типа вечерний выход. О, сопротивляется. Кто там? Щупак знов. День щупака. День малого щупака. Ой. До речі, от я тут
скарджуся, а могло бути яшчэ горш. Бо снасть-то у мяне адмыслова на акуня, металічнага павадка нема, а вы бачыце, з такой лёскі флюракарбонавай. І яны шчупакі вельмі лёгка яе адкусваюць. А ў мяне ніводнага адкуса не было. Таму дзякуй, шчупачкі, і на гэтым. Дзякуй за дзяўбуны. Дзякуй за тое, што ўсе мае прынады цэлыя засталіся. Там літаральна пару прынад у мяне карчагі самыя злыя забралі. А ўсё астатняе на месцы. Да. Не акунёвы сакавік, і на рэчках тое самае было. Ледь-ледь там зловіш пару штук. І на сажалцы, бачыце. Ну, так бывае. Мо у чым-то іншым пашанцуе некай іншай рыбе. У галавачы, напрыклад. Ну што, зраблю яшчэ закид. Да буду развітвацца, бо ўжо цямнее. Хутенька. Уже сонца схавалася за аблокамі вечернімі. Ну што, кура, да пабачэння. Не ведаю, калі тут побачимся наступны раз. О, перекликается. Птушки вины. Ну что ж, поважанае господарство, буду развітвацца. Дзякую всім вялікі за увагу. Дарэчы, калі вы будете глядзець гэта відэа, то у вас уже будзе красавік і стане ўжо дзейнічаць забарона на рыбалоўлю з чоўніка. А мне вось бачыце, пашанцавала, я яшчэ з лодкі палавіў. Спадзяюся, вам было цікава. А калі хто не глядзеў мае леташнія сакавіцкія відэа, таксама з чоўніка, то у апісанні да гэтага ролика я дам спасылкі. Ну, а зараз традыцыйна скончу гэта відэо вершам. Пачатку лодачнага сезона прысвячаецца. Владимир Караткевич, «Вечернія ветразі». Яны абвісаюць, як спеў недапеты. Под кілем вода затихая звенить. О, ветер, дыхни над вечерней планетой. Рыбацкие мачты рукою крани. Погладь працаваныя наши далоні. Учини на поверхні вясёлы баль. Каб зноў поляцелі грывастыя коні, блакітныя коні азёрных хваль. Каб ветразь ружовы, тугі, нібы грудзі, прынёс нас да хаты над беражком. Каб поздней порою все добрые люди сядели над смаженным шупаком. Каб кликала нас адрына старая, и мирно агенщики зяли в дубах. И устала с-под мачты моя дорогая, и стому рукою обтерла за лба.